Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы іх абмяркоўваць з сябрам штаба Віктора Бабарыкі, адказным сакратаром каардынацыйнай рады Іванам Краўцовым. Добрый дзень, Іван. Прывітанне, Зміцер, прывітанне. Іван, ну, паколькі наш СММшчык зрабіў адмысловую вокладку на YouTube нашай з табой размовы, таму з гэтага і пачнем. А ці быў ты учора на сустрэчы з Яшыным? Не быў. Чаму? Нават не ведаў, што такая встреча была. Ну, ты яшчэ скажаш, не ведаю, хто это такі. Ну, слухай, я насамрэч не вельмі сачу і сачыў за дзеяннямі расійскай апазіцыі заўсёды, так, тому, як можа хто не здзівіцца. То бок, і што гэта встреча адбываецца, я таксама не ведаў. Але ж я ведаю, што ў апошні час расійская апазіцыя таксама вельмі часта згадвае нашых палізняволеных. Ну, я лічу, што гэта ўвогуле добра. Ну вось я да гэтага і вёў. Учора падчас гэтай сустрэчы ў Яшына спыталіся, з якога перапугу расійскія лібералы, хорошыя рускія асядлалі тэму беларускіх палітвязняў. Чаму? З чаго? Ім што, мала сваіх расійскіх палітвязняў, расійскіх праблем, Пуціна ім мала, што яны ўзяліся за Беларусь. На што ён адказаў, што да мяне звярнуліся Марына Хоміч і Анатоль Лябедзька, і Хоміч, адпаведна, как бы так сказать, просила агучваць тэму і сітуацыю з яе сястрой Марыны Калеснікавай і ну і Лябедзька пра ўсіх астатніх. Гэта сапраўды так? Ну так. Ну Таня Хоміч, яна на сувязі з прадстаўнікамі расійскай апазіцыі, з Яшыным яна размаўляла, і яна ну так, яна прасіла, каб яны рабілі гэту адвакацыю. Ну тут вось слова ты ўжыў такое асядлалі, так? Ну, можа, негатыўнае слова, ну а я лишь не лічу гэта негатыўным. Таму як асноўная у нас праблема у накірунку працы, гэта адвакацыя і прыцягненне ўвагі да Беларусі на міжнароднай арэне. І гэта асноўная праблема. І калі ёсць нехта, хто гатовы пра гэта казаць, ну, мы же там пытаем і нямецкіх палітыкаў, так, і французскіх, і амерыканскіх, каб яны казалі пра Беларусь і асабіста пра палізняволеных. То бок і тут, ну, вызваленне там Яшына, Карамурзы, гэта такі, ну, івент, ну, большы, так. Ну, умоўна кажучы, вот глядзі, ўсё ж таки прадстаўнікі наших дэмакратычных сілаў, пачынаючы ад Ціхановскай і там працягваючы Латушкам, табой, усімі астатнімі, на ўсіх сустрэчах там з заходнімі партнёрамі, палітыкамі, экспертамі, просто падчас сустрэчаў уздымаюць гэтую тэму. Гэтага мала, ці гэта не той узровень ты лічыш, што вот Ціхановская гэта адно, а вот Яшын? Не, гэта ж іншае. То бок, то, што зараз ось Яшын і іншыя робяць гэта ж у публічным полі. То бок, гэта больш ЗМІ, гэта больш медыя, і да них ёсць зараз увага, так? А палітыкі – гэта палітыкі. І вельмі важна падтрымліваць не толькі, ну так, кансенсус у такіх палітычных элітах, але ж і грамадскае ось меркаванне, да? Каб у замежных ЗМІ пісалі пра Беларусь, пісалі пра палізняволеных, таму што, ну, дэмакратыя гэта так працуе. На жаль, ну, палітыкі яны таксама звяртаюць увагу на тое, што хвалюе грамадства. Ну, як, на жаль, гэта так і павінна быць, так? Але ж яно таксама бывае так, што вельмі хутка розныя праблемы, яны прыходзяць, сыходзяць. Ну, як вось, калі ты ЗМІ чытаеш, што, можа, там недзелю-две хвалююцца грамадства, усе хвалююцца, хтосьці штосьці робіць палітыка, а потом яны забываюць, так? То бок, гэта ж праца больш з медыя і ЗМІ. То бок, гэта трохі іншае. Іван, можна асабістае пытанне? Так. Ты ўпершыню інтэрв'ю па-беларуску даеш? Слухай, не ўпершыню. Вот на табе, здраднік. Не ўпершыню. Тут просто пишуть: о, спадар Краўцоў размаўляе па-беларуску, клас. І я так прыгадаў, памятаю, упершыню у студыі Еўрарады па-беларуску даў інтэрв'ю Шрайбман, Кацярына Дайкала, вось зараз Роза Турарбекова спрабуе, там яшчэ шэраг людзей, Мелказёраў той же самы упершыню у нас. Думаў, і Краўцоў па шлях. Ну, на жаль, не ўпершыню. Мяркую, што быў Белсад першы, можа, у году 21-м.
То бок, ну, калі ёсць такая патрэба, то магу на беларускай. Але ж, можа, калі ў філасофскія больш дэбаты перайдзем, так перайду на расійскую. Ага. Будзеш нам аргументаваць, як вот сказаў перад табой, у нас быў эфір з дэпутатам украінскім Олегам Дундай, ну, вот, які прапанаваў зайсці вайскамі ў Беларусь. І ён сказаў, трафейнай мовай будзем гаварыць, да? Трафейнай, да. Да. Так вот, дарэчы, ёсць пытанне з нагоды гэтай ініцыятывы украінскага дэпутата. Як гаспадар Краўцоў ставіцца да прапановы украінскага дэпутата зайсці арміяй на тэрыторыю Беларусі? Ну, кепска ставлюсь, кепска. Ну, то бок, які б не быў рэжым Лукашенка, але ж вайна на тэрыторыі Беларусі, ну, гэта вельмі дрэнна. Гэта ахвяры, гэта разбурання. То бок, ну, я не ведаю, я не упэўнены, што беларусы яны гатовы такую цэну плаціць. То бок, я такія не падтрымліваю, як бы ідэі. То бок, гэта вельмі такі радыкальны падыход. І я не лічу, што гэта будзе добра для суверэнітэта і незалежнасці Рэспублікі Беларусь, насамрэч. Дарэчы, мы потым вернемся ізноўку да палітзняволеных і астатніх там пасыльных мадыратараў усіх астатніх, але просто людзі пісалі пытанне сваё, нашыя гледачы, не магу прапусціць. Калі ўжо ўзнікла тэма незалежнасці Беларусі, якія яшчэ злачынствы, піша Джон Ді, павінна зрабіць Расія, каб Краўцоў зразумеў, што ад Мордара трэба максімальна адгарадзіцца, калі мы хочам демократычную і незалежную Беларусь. То есть згодны, што дагараджацца трэба максімальна ці не? Слухайце, ну, пытанне ж як бы трохі маніпулятыўнае. То есть каму адгараждацца? То бок мы кажам пра беларусаў як нацыю, ці мы кажам пра краіну, Рэспубліку Беларусь, якая атрымала незалежнасць у 91 годзе. І калі мы кажам адгаражацца, гэта што значыць? То бок не гандляваць, не мець транспартных стасункаў, каб не маглі людзі ездзіць. То есть што, кітайскую сцену пабудаваць, ці што? Я гэта вось чалавек, які задае гэта пытанне бачыць. Ну, павыходзіць, як мінімум, павыходзіць з усіх гэтых інтэграцыйных саюзаў, саюзнай дзяржавы, там АДКБ, ЕАЭС і гэтак далей, ну і больш развязацца з эканамічнай залежнасцю і больш пераарыентавацца на іншыя накірункі. З эканамічнай залежнасцю згодзін на 100%, і нават, ну, можа, камусьці не падабаецца, але ж і наколькі я памятаю, Лукашенка палітыку гэтую праводзіў. Была такая палітыка, мы ўжо шмат разоў пра гэта казалі, 30-30-30, то бок 30% гандлю з Захадам, 30 з Расіяй, 30 з астатнім светам. То бок гэта кожны адэкватны чалавек разумее, што патрэбна дыверсіфікацыя, так? Дыверсіфікацыя даходаў і гандлю. Гэта умацоўвае незалежнасць любой краіны. І ў беларускім кейсе гэта таксама. Што датычыцца, ну, ваенных саюзаў, ну, бачце, зараз вось падтрымліваць гэты статус нейтральнай дзяржавы вельмі складана, да? То бок я, можа так казаць, прыхільнік усё ж канцэпцыі нейтралітэту, але ж не заўсёды гэта мажліва, да? Вось зараз мы бачым і Фінляндыя уваходзіць НАТО, і Швецыя, быў гэтакі нейтральны пояс, санітарны пояс, як его клічуць паміж вось краінамі НАТО і вось Расіяй, але зараз атрымоўваецца эскалацыя па ўсім свеце. Так, на бліжэйшым усходзе, там, можа, і Кітай штосьці будуць рабіць, спадзяюся, нет, але ж такая верагоднасць вельмі высокая. І вельмі складана ў гэтай сітуацыі быць уне якіх-небудзь ваенных блокаў саюзаў. Ну, і калі мы кажам про выхад з ОДКБ ці ўваход, я не ведаю, другія блокі, ну, гэта ж больш палітычнае пытанне. Гэта больш пытанне пра то, як бы з кем ты сябруеш і у якой, як бы, якую лінію, так, ты праводзіш палітычна. А ўжо ваенны саюз гэта інструмент адбудовы ў рэчаіснасці гэтай палітыкі. Ну, мы можам тэарэтычна разважаць, што вось нам можа лепш быць у НАТО, можа выйсці з ДКБ, але ж ДКБ, ну,
Ну так, гэта зараз сябры Расійскай Федэрацыі той палітыкі, якую яна праводзіць. Але ж калі мы кажам пра будучую Беларусь 20 год, я не знаю, можа 10 год, 20 год у будучыню, но мы не ведаем, што будзе з Расіяй у гэты час і ці застанецца ў ДКБ ў той форме, якой яна зараз застаецца. Але разваляцца некаторыя спадзяюцца. Калі ж разваліцца, то ДКБ не будзе, так? То можа і пытанне не будзеце выходзіць или не будзець, самі выйдзем. Як калі разваліўся Савецкі Саюз, то таксама Беларусь, ну вось Владимир... Вывалілася з Варшаўскага договору. Так, вывалілася. Вось Владимир Мацкевич, філосаф, які таксама палізняволены, ён жа у кнігі сваёй знакамітай пісаў, што Беларусь атрымала незалежнасць, ну так, выпадкова, так? То бок гэта не было імкненне там такое масавае, да? Што у нас усё выпадковае. Выпадковая незалежнасць, выпадковы прэзідэнт і адзін і другі. Слухай, ну гэта так адбываецца, гэта вельмі цікавае пытанне, але больш філасофскае, я не ведаю, ёсць у нас час тут разважаць, але ж сапраўды наша краіна, наша тэрыторыя, яна вось на гэтым перакрыжжы ўсяго, і таму яна вельмі залежна ад кантэксту таго, што происходит навокал. То бок гэта, ведаеш, такой нейтралітэт, не вось такі нейтралітэт, калі мы ад усіх адгарадзіліся, так, і вось самі па сабе. А гэта такі нейтралітэт, когда мы пытаемся пад усіх падстроіцца, так, то есть з усімі сябраваць, з усімі гандляваць, то есть гэта як бы не закрыты такі, як Швейцарія, яны за гарамі там адбудаваліся і сядзелі, да, калі вайна, яны зачыніліся ўсё. А у нас тут так, мы як бы пытаемся распластацца так і ў сітуацыі на ўсе бакі работы. Таму калі чалавек кажа давайте адгародзімся, я гэтым не вельмі разумею як. Гэта не наша як бы нацыянальная стратэгія, мне так кажется. Мы тут уже больш можа па тэме перадачы нацыянальнай ідэі пайшлі. Вось, но гэта асобнае пытанне. Да, намёк твой я зразумеў, да. Няма адгарадзіцца не атрымаецца. Вось так. Трэба думаць, як атрымліваць пользу, выгаду і так далей. Так, хавацца ў бульбу. Добра, вяртаемся да нашай галоўнай тэмы. Акурат такі ёсць пытанне з гэтай нагоды. Самавар пытаецца: вызваленне палітвязняў любымі сродкамі. Што для вас асабіста любымі сродкамі і што дапушчальна, а што не? Ну, увогуле, я тады дадам, увогуле, твоя пазіцыя. Любымі сродкамі ці не, ці як вот табе бачыцца сама гэтая сітуацыя вызвалення палітвязняў? Так, тут уже перейду на русский, потому что мы эту дискуссию ведем и в Фейсбуке часто, мне так проще. Смотрите, когда, мне кажется, у нас активисты политики говорят любыми средствами, да, они говорят про то, что необходимо пересмотреть парадигму требований, которые выставляет оппозиция за рубежом. А основное – это не ведение переговоров с режимом, да. То есть это про это. Потому что, ну, у каждого человека все равно есть ценности и принципы. И я точно не думаю, ну, по крайней мере, я за себя лично могу ответить, что речь точно не идет о там, предательстве этих принципов. Речь не идет о том, что вот нам нужно, не знаю, предать принципы, стать ебатьками, условно говоря, отказаться там от того, что мы осуждаем насилие. Но речь идет о том, что мы должны использовать любые политические инструменты. То есть средства не, скажем, бытовые, личные, средства не моральные, этические, там, не знаю, как-то перекрутить себя, переосмыслить. А речь идет о том, что есть политические средства, дипломатические средства. Что да, вот в 2020-2021 году призывали зачинить амбассады, так, Украине. Ну, коли зараз можна адчыніць амбасады і за гэты рэжым адпусціць палітвязняў, то можа і добра. Вось аб гэтым рэч. Таму, ну, любымі сродкамі не вельмі таксама люблю такую фармуліроўку, таму што яна так, ну, маніпулятыўная, так. То бок трэба перагледжваць гэту стратэгію найперш дыпламатычна. Калі мы кажам пра перамовы з рэжымам, гэта ўсё ж такі якога ўзроўню перамовы і каго з кім па выніку? Таму што з аднаго боку мы чуем размовы пра тое, што да не будзе рэжым з дымсіламі гаварыць, калі будзе, то з захадам,
з другого боку мы чуем, а вот тут вот для вас модератор падрыхтаваны, Пратасевич, например. Ты ж давяраеш Пратасевичу? Не, да Пратасевичу не вельмі давяраю. Ну як, Марка уже сказал, что беглые вообще только Пратасевичу и давяраюць. Не, ну, слухай, я думаю, что режим играе у ИПСО, так, і нам таксама трэба, ну, гэтаму так і ставіцца ці падыгрываць. Не, падыгрываць не трэба, я так лічу. То бок, што я бачу? Так, калі мы разумеем нейкі сцэнар перамоў, то гэта заўсёды найбольш верагодны сцэнар, гэта перамовы з захадам наўпрост з рэжымам Лукашэнкі. І тут не вельмі разумела, навошта рэжыму прыдумляць яшчэ нейкіх ганцоў, прыдумляць яшчэ нейкіх фігур, акрамя вось гэтага інфармацыйнай спецаперацыі, так? Таму што ў рэжыма ёсць каналы, наўпроставыя каналы для камунікацыі з захадам. Ёсць прадстаўніцтва Рэспублікі Беларусь у ААН, і прадстаўнік, так, ёсць новы намеснік галавы адміністрацыі Лукашенка Наталья Петкевич, якая у Нью-Йорку ходзіць пад санкцыямі, жыла даволі доўга, у якой сям'я у Нью-Йорку жыве, так. Ёсць амбасады, пусть там нет амбасадараў, так, але ж ёсць самі амбасады, і ёсць штат, і замест амбасадараў там ёсць, ну, такія павераныя у справах, так, то есть шарж дафер. Усё гэта ёсць. І Еўракамісія таксама мае сваё прадстаўніцтва ў Менску, тут зараз зменшыўся штат, але ж яно ёсць, і амерыканскі юніт па Беларусі, ён ездзіць у Беларусь. То бок і ваенны аташэ ездзіць, і вось быў, можа, на мінулым тыдні пост у твиттары Петра Кауфмана, які узначальвае вось Belarusian Affairs Unit, то бок это замест вось амбасады. Ён вось быў у Беларусі, і там таксама посціў здымкі, так, з Беларусі. То бок гэта напроставыя каналы ёсць. То бок не вельмі зразумела, навошта рэжыму вось яшчэ нейкія каналы, так? То бок я так меркую, што гэта выключна медыйная інтэрвенцыя, то бок гэта гульня ў наратывы, і ну, яны таксама ж працуюць з медіа, так, ім павінна ствараць сваіх герояў, сваіх якіх-то так, ну, лиц, які будуць казаць, як бы так это, што яны могуць данесці штосьці людзям, данесіць свой наратыў, сваю, як бы, вось бачанне падэяў таго, што адбываецца. І гэта, мы не ведаем, можа, гэта праца насамрэч на аўдыторыю ўнутры краіны. То вось мы так, вось, можа, хтосьці з дэмакратычных лідараў, актывістаў так шмат думае асабіста пра сябе і думае, што гэта ўсё для яго. Так, то вось ганцоў адпраўляюць усё. Але ж я так не думаю шмат, і я думаю, што можа гэта нават і на ўнутраную аўдыторыю. Каб вось беларусы ўнутры краіны, то бок якія глядзяць тэлебачанне, яны бачылі, што вось ёсць такія, як бы, Пратасевіч увогуле перабежчык, так? То бок быў вось у Нехце, потым у офісе Ціханаўскай, а зараз вось усвядомую, адумаўся. І вось гэта такая памяркоўная лінія, і гэта ж памяркоўная лінія насамрэч патрэбнай самой уладзе. І шмат казалі ў мінулыя гады, я помню, што рэжым ніколі не будзе вызваляць, рэжым ніколі не будзе спыняць рэпрэсіі, так, што вось сілавікі, Лукашенко не суб'ект. Я вось памятаю гэта ўсе размовы, заўсёды ставіўся да них вельмі скептычна, але ж я ўсё гэта памятаю, што ўсё Лукашенко ў кішэні сілавікоў, яны ніколі яму не дазволяць вызваляць. Ну, зараз бачым, Лукашенко не ў кішэні сілавікоў, так? Ну, слухай, вызваляе тых, каму і так засталося не шмат сядзець, а на это месца садзяць іншае. І Губазік горда заяўляе: так, з Магары тут 30 месцаў вызвалілася, рыхтуйцеся. Ну так што тут? Ну так вызваляе, я мяркую, таму што няма ніякіх дамоўленасцяў захадаў. То бок гэта, ну так скажем, дэманстрацыя больш таго, што гэты механізм ёсць. Так? І гэта вось такая, ну, больш тонкая гульня, я бы сказаў. І гэта таксама не дамоўленасць зараз, а больш такі сігнал заходнім партнёрам, што гэты механізм ёсць і што
увогуле ну як бы ну і выборы опять же так трэба рыхтавацца, трэба таксама паказваць больш такую грамадзянскую повестку, то бок не то что не военны стан, так, а вось што у нас вось як бы грамадства разам яно неяк аб'ядноўваецца, то вось гэта такая вельмі тонкая ігра, але ж я не лічу што гэта сур'ёзна там Пратасевіча ці Воскресенскага ці нават кажуць про Андрэя Дмітриева, што ён вось зараз выйшаў з тюрьмы, будзе тут вось ганцом, да, ну гэта смешна, так. Ну дарэчы, нібыта быў, нічога ніякіх не прывёз, ніякіх там месседжаў адтуль. Я не чуў, што калі месседжы, але ж ка мне людзі падыходзілі ў Варшаве і казалі, ну вось прыехаў, перадаваў які месседжы, не чуў які месседжы, нават не магу разумець які месседжы мог Андрей Дмитриев перадаць. То бок я разумею, што ён вельмі ну так трымаецца добра, стараецца, гэта вельмі складана, ну ты можаш себе уявіць як быць у Беларусі зараз і быць як бы ну вось апозіцыйным палітыкам, то есть канешне ну магучаму вот паглядзець на Ганну Канапацкую, яна нават заявіла, што на выборы пойдзе. Яна не сидзела год у тюрьме, так, у калоніі не сидзела год, то бок гэта такое, то есть конечно я так уяўляю, што ён пад калпаком, так, ну як і ўсе, хто ў Беларусі зараз знаходзяцца. Ну як, дарэчы, гэта і да 20-го года было, таму што усе тыя, хто прафесіянальна займаўся палітыкай, так, то можа 20 год, 15, то ўсе яны былі у той ці іной рэчы пад калпаком спецслужбаў. Так, то за німі сачылі і што яны... Але ж гэта вельмі складана, але ж я разумею, ён пытаецца таксама знайсці сваё месца, знайсці і зразумець, што адбываецца ўвогуле у Еўропе, Еўракамісіі. То бок гэта ягоная асабістая праца. Ну, умоўна, Іван, уявім сабе сітуацыю. Воскресенскі, які, ну, як бы там да яго не ставіліся, афіцыйна з'яўляецца сябрам вось гэтай камісіі па памілаванню, як яна там называецца правільна. І вот ад імя гэтай камісіі прыходзіць ліст там ці там па іншых каналах нейкае там паведамленне з прапановай пра сустрэчу. Давайте сустрэнемся, абмяркуем, у нас тут ёсць магчымасць как бы зварушыць з месца пытання вызвалення палітвязняў. Якая рэакцыя? Ну, у кого? Ну, у цябе, напрыкладу. Ну, вот на імя координацыйнай рады прыходзяць. Ці там, скажем, я не знаю, прыходзіць на офіс, ну, з офіса, умоўна кажучы, Франак табе тэлефануе і кажа: Іван, што будзем рабіць, і калі будзем, то далучаешся, не далучаешся. Слухай, ну, я лічу, размаўляць заўсёды трэба. Я не питаю ілюзіяў, не лічу, што гэта надо ўспрымаць як вау, што хтосьці напісаў. Так, гэта, ну, слухай, Воскресенскі, наколькі я памятаю, гэта не новая фігура. У 20-21 годзе, у 21-м ён прыходзіў і на Белсад, на шоу, я не ведаю, да цябе прыходзіў студыі. І на Еўрарадыё прыходзіў і ледзь не ўзначальваў штаб Бабарыкі. Ну, так, ніколі не ўзначальваў, але ж подпісы сабіраў, як і астатнія 8 тысяч. То бок гэта не новая фігура, так? І, ну, прарэжымны актывіст, так. Ну, так трэба і ўспрымаць. Ёсць прарэжымны актывіст, ён штосьці кажа, можна з ним паспрачацца. Якія ў него насамрэч паўнамоцтвы, ну, наверное, не вельмі вялікія. Ну, якія это ёсць, так? То бок, ну, калі хоча чалавек паразмаўляць, можна паразмаўляць. Але ж калі ёсць канкрэтыка, ну, павінна канкрэтыку абмяркоўваць. Ну, а так, то бок я не бачу тут некай, ну, як бы так, праблемы нават. Потому что я нават не лічу, што гэта, ну, выльецца ва штосьці, так. А паразмаўляць можна заўсёды. Але ж ці будзе польза, ну, не ведаю, можа і не будзе. Слухай, ну, калі ўсё ж таки казаць пра Юрыя, ён ўсё ж таки прадстаўнік этой камісіі і хоць нешта сябе там как бы уяўляе. Але вот сама фігура Пратасевіча і вот которого спрабуюць там прадставіць, ну, ці это быў там, ці это не выглядае як тролінг? Не, я не думаю, што гэта выглядае як тролінг. Я думаю, што гэта, ну, ведаеш як. У нас же
у параўнанні з тым бокам, які займаецца палітыкай, даволі розныя уяўленні ўвогуле аб тым, як гэта працуе, так, то есть яны некаторыя ну, гэта не сюрпрыз, яны лічаць некаторыя рэчы нармальнымі, так, то для іх прапаганда гэта нармальна, для іх кішэневая вось такая пазіцыя гэта нармальна. Ну, можа быць, яны лічаць, што калі ось Лукашенко рэжым будзе размаўляць наўпрост з захадам, то можа, каб вось з гэтымі вось актывістамі беглымі, як яны кажуць, размаўляць, хтосьці тоже таксама павінен быць. То бок можа такі, ведаеш, двухпавярховы зрабіць фармат. То вось там вось усё сур'ёзна, ААН, Еўракамісія, Лукашенко, паслы, а тут вось гэтыя актывісты. І вось ёсць прарэжымныя актывісты, і вось ёсць актывісты, як это, прадэмакратычна. Ну, яны ж лічуць нас, што мы ў кішэні захаду, так? То вось і у іх рэчаіснасці, у іх логіцы ўсё добра. То вось у кішэні захада актывісты, есть у кішэні нашы актывісты, вось яны там вместе сустрэнуцца, штосьці абмяркуюць. І гэта такое, ведаеш, медыйнае суправаджэнне, так? То бок яны ж не пытаюцца гуляць у гэта сур'ёзна, не ў тым смысле, што это тролінг, а ў тым сэнсе, што гэта не ўспрымаецца як узровень прыняцця рашэнняў. Гэта ўспрымаецца як, ну, такі вось, я не знаю, кансультатыўны ўзровень, я не ведаю, штосьці такое. То есть, можа быць, такі ёсць план. Ну, але ж наколькі гэта рэалістычна, ну, я не ведаю. Я не мяркую, што гэта так спрацуе. То бок я уяўляю сабе, што захад размаўляе з Лукашенко і з афіцыйнымі прадстаўнікамі, але ж я, ну, не вельмі уяўляю сабе, што появится такі вось круглы стол, где Протасевич і Воскресенскі дамовяцца з Павлом Латушкай, Тихановскай, Іваном Краўцовым или з Дмітром Лукашуком. А вот, дарэчы, цікавы варыянт. Уявім сабе, што ўсё ж таки, ну, нейкім чынам зрушылася. Я так падазраю, што нават калі арганізуецца такі умоўны круглы стол, то размаўляць нават з таго боку, ну, таварыш майор загадае не размаўляць з Тихановскай, то есть не садзіць яе за гэты стол, тому что это, ну, фактычна хай на такім узроўні, хай і такая полуфейкавая, але прызнанне і легітымацыя яе. З Латушкай, які прынцыповую пазіцыю супраць, таксама не. І атрымліваецца, што каго могуць пасадзіць, яны рэальна такіх, з кім хацелось бы і было бы гаварыць. Ну вот, Краўцова, да прыкладу, Таню Хоміч, Апейкіна. Слухай, не так гэта працуе. То бок, я думаю, што наконт Тихановскай тут ёсць як бы у чым праблема, то бок яны пытаюцца максімальна вось беларускія дэмсілы, ну, а дэмсілы гэта ж, ну, не толькі Тихановская, так, то есть то бок яна самая знакамітая на захадзе, але ж, ну, тут і Павел Латушка і астатнія усе штосьці робяць. Яны пытаюцца адпіхнуць дэмакратычныя сілы, апазіцыю беларускую вось ад гэтага ўзроўню рэальнага палітычнага, так? А вось размаўляць вось на ўзроўні актывістаў я не бачу, што гэта праблема. Калі б Тихановская прыйшла і размаўляла з Протасевічам, яны, можа, былі бы вельмі рады. Таму што гэта, ну, як бы паніжэнне яе ўзроўня, так? Таму што яна пазіцыянуе сабе як палітыка, які сустракаецца на ўзроўні там лідараў стран, гэтых міністраў замежных спраў. Гэты ўзровень, але ж паступова зніжаецца, то бок вось у Дзярждэпе зараз быў ўжо намеснік дзяржсекретара, то вось ён паступова зніжаецца, але ж усё роўна. Гэта афіцыйная асоба государства. То бок, калі бы Тихановская ці Латушка пагадзіліся бы сустракацца з Протасейчым ці з Воскресенскім, то гэта было бы паніжэнне іх узроўня, а не легітымацыя. І я мяркую, што ў гэтым таксама асноўная прычына, чаму ні Тихановская, ні Латушка не пагадзяцца. Таму што яны тоже вельмі гэта добра разумеюць. Калі бы афіцыйныя асобы з боку беларускіх улад прапанавалі бы такое, я ўпэўнены на 100%, Павел бы Латушка быў бы першы, хто быў бы гатоў правесці перамовы з прадстаўнікамі Міністэрства замежных спраў Рэспублікі Беларусь, афіцыйнымі прадстаўнікамі. Але ж вось з прарэжымнымі актывістамі гэта ўсё, ну, як бы мелкавата. Просто твоё меркаванне цікава як спецыяліста па продажах.
то что того ж самага Романа так вот раскручиваюць, нават дзеля яго выклікалі Собчак з Москвы. А наш немалыя грошы, я думаю, каштуе. Вот для чаго гэта сэнс? Барацьба за моладзь, барацьба за прагрэсіўную аўдыторыю. То вось гэта вось, я таксама, трохі смешна, але ж, наверное, уяўляецца, што вось некі такі умоўны Іван Краўцоў, які там, вось там 30+, там менеджер, вандруе, так, можа там фільмы глядзіць модныя. Вось ён паглядзіць, вось Пратасевіч звярнуўся, і ў него все добра. У Дубаі ездзіць, глядзіць на хмарачосы, там вось у Собчак інтэрв'ю записывае. Собчак за ім бегае, да. То вось гэта папытка працы на вось такую аўдыторыю прагрэсіўнай моладзі. То есть гэта такое. І можа быць, я вось не ведаю, мы заўсёды на сабе гэта праміраем, так? Але ж можа гэта і праца на аўдыторыю ўнутры краіны, таму што яны разумеюць, што таксама ўнутры краіны засталося шмат людзей, якія супраць Лукашэнкі, так? То бок ім таксама патрэбна вяртаць у нейкі нейтральны статус вось гэтых всех людзей. І многія, хто расчараваны, і ім як бы патрэбна паказаць, прадэманстраваць, што Беларусі таксама вось дагэтуль можа адбывацца самарэалізацыя. То есть дагэтуль вось можна стаць знакамітым, кудысьці паехаць, то бок што вось такое фейкавае вяртанне ў 2019, я бы так сказаў. На першы вышэйшы ўзровень вернемся. Ты вот сказаў про тое, што ўсё ж такі каналы пры жаданні у рэжыма ёсць, ездзяць дастаткова такія вядомыя палітыкі заходнія у Беларусь, то есть могуць у той же час вот как бы мы чуем там вот гэтымі вызваленнямі рэжым падае сігналы захадам. Он Сергей Чалы прыходзіў, ввогуле казаў про тое, што ён там некая міргае, там трэцім вокам міргае, там сігналы СОС падае, каб яго выратавалі ад Москвы і России. Так вот што ўсё ж таки гэтыя сігналы ёсць, ці тыя людзі, якія прыязджаюць, гэта не той узровень, праз якіх можна гэтыя пытанні і дамаўляцца і вырашаць? Не, слухай, мы гэта ўжо абмяркоўвалі, але ж сітуацыя такая, што Лукашенко зараз у закладніках вайны, якая адбываецца паміж Расіяй і Украінай. То бок ён не можа як бы як гэта, ён не можа пачаць дзейнічаць, калі ён не разумее, што будзе з вайной в Украіне. То бось ён чакае як бы фіналу, таму што гэты фінал ён таксама вельмі будзе, то есть гэты фінал вызначыць, якая пазіцыя для перамоў у яго ёсць. Вось, ты разумееш. І таму як бы такая вось падрыхтоўка пачалася, но яму патрэбна правесці выбары ў краіне. І гэта таксама, да выбараў я лічу, што нічога не будзе адбывацца, ніякіх перамоў, нічога, таму што зараз гэта такая павінна быць вельмі кансерватыўная стратэгія. То есть яму патрэбна зараз выбары правесці, і пасля выбараў можа быць, штосьці пачнецца. Але ж усе глядзяць на Украіну. І Лукашенко не выключэнне ў гэтым сэнсе. Таму і няма прапаноў. Таму што сітуацыя, кантэкст ён не благапрыятны, так? Не сапутствуе. Таму што калі ты як бы саюзнік краіны, якая ўдзельнічае ў вайне, уварвалася ў Украіну, то ты павінен і выглядаць як саюзнік, так? А калі ты пачынаеш нейкія перамовы, то гэта не кансістэнтна, так? Гэта ненармальна, так. Таму чакае. Марыуш Берташ вяртае нас да Дмітрыева, пытаецца, я так не зразумелі таксама, відаць, нашыя гледачы, ці была ў цябе сустрэча асабістая з Дмітрыевым і пра што размаўлялі з ім? Не, асабістай не было, але ж былі сустрэчы, я ведаю, у калег тут у Варшаве. І вось, як разумею, Андрэй зараз ён год быў у турме. Яму патрэбна зараз
як бы аднавіць інфармацыю, якую ёсць, і разабрацца, што адбываецца, што за гэты год адбылося. Ну вось ён можа, так сказать, збірае інфармацыю, што на захадзе, што ў дэмакратычных сілах адбываецца, што на захадзе адбываецца. Вот. Я думаю, што пасля года ў калоніі можна уявіць, што так, трэба восстанавливать і праекты, і ўсё, што было, і структуру эти. Але ж, наколькі мне казалі, вось тых, хто сустракаўся, ніякіх такіх экзатычных там тэм не было. То есть все даволі стандартна. Палітвязні, дыпламатычная работа, што ў коордынацыйнай радзе адбываецца, што адбываецца ў кааліцыі партыяў, таму што ёсць жа аб'яднанне партыяў беларускі. Ось у якім фармаце удзел можа быць. Ну, то есть вельмі стандартны. Давай завяршаючы, закрываючы тэму палітвязня, ўсё ж таки вот у размове Леоніда Судаленкі з Воскресенскім прагучалі ад таго сказы словы про тое, што вот былі вызваленні, чакалі плюшак ад захаду, плюшак не дачакаліся, значыцца працэс вызвалення спыняецца. Ну а ввогуле, калі кажам пра пачобута, то хай Сікорскі прыязджае з падарункам і тады забірае. Адпаведна, і прагучалі словы пра чорны спіс з 20 чалавек, якія дасядзяць до конца, калі не накінуць яшчэ. Адпаведна, так давай першае пра чорны спіс. Я так разумею, зразумела, пра каго гэта размова ідзе. А калі мы кажам пра ўсё ж таки вызваленне, агучваем размову, маем на ўвазе ўсіх, але перш за ўсё гучаць імёны той же самой Калеснікавай, Бабарыкі, Знака, там, я не ведаю, там іншых таких больш медыйных персонаў, там Паўла Севярынца, Статкевіча, але ўсё ж таки, я так разумею, того ж Беляцкага, я так разумею, спадзяванняў няма, што зможна нейкім чынам, нават калі захад на гэта пагодзіцца, перамовы на гэта, што іх выцягнуць у гэтага рэжыма? Не, ну чаму? Шансы ёсць. Але ж гэта можа атрымацца толькі ў вынікаў дамоўленасцяў. А каб дамоўленасці адбыліся, то павінна пачацца перамовы. А каб перамовы пачались, павінен скласціся кантэкст. І як мы ўжо казалі, кантэксту няма. То бось раптоўна гэта не адбываецца. То есть гэтаму падрыхтоўка. Гэта не так, што за адзін дзень можна гэта пытанне вырашыць. Так. Но пакуль перамоваў не. Асабіста па гэтым усіх. Ну, калі перамоваў не, то спадзявацца нельга. Але ж дзесьці там, можа, праз год, праз два, пабачым, што ва ўкраіне будзе, пабачым, як Лукашенко будзе сабе адчуваць пасля вайны, які будзе кантэкст, ці не пачнецца іншая вайна, можа, я не ведаю, можа, побач з Кітаем штосьці пачнецца, можа, на Бліжнім Усходзе. Зараз кантэкст вельмі неспрыяльны для Беларусі ўвогуле. Таму, што ідзе аспрэчванне вось гэтых геапалітычных блокаў, альянсаў, складаны кантэкст. Паглядзім, калі перамовы такі начнуцца, то шансы будуць. Калі яны не пачнуцца, ну так, могуць дасядзець. Але вот калі браць сённяшні дзень, вот гэтыя плюшкі, якіх так чакае там Лукашенко, Мінск, будуць яны ад захада? Слухай, ну я не мяркую. Словы Юрыя патрэбна, можа так, на 4 дзеліць. Плюшкі у гэтым сэнсе былі. Як рэжым зрабіў вельмі, ну, такі мінімальны крок, як ты кажаш, і паралельна садзяць у тюрьму, і людзі, ну, у якіх тэрміны не такі сур'ёзны, у кагосьці асталось. Так і захад зрабіў мінімальны крок. Яны у афіцыйных соцсеткаў, яны адрэагавалі. Яны павіталі гэты крок, так? То вось, ну, вось гэта суразмерны крок насустрач. Рэжым прадэманстраваў сімвалічнае вызваленне, ну, такое, што яно магчыма, і захад прадэманстраваў сімвалічнае вітанне, што таксама магчыма павітаць. Калі будуць адбывацца больш сур'ёзныя крокі, то і больш сур'ёзныя крокі насустрач будуць. То вось, все просто. Але глядзі, атрымліваецца, што там з таго боку кажуць, ну мы зрабілі зараз мяч на баку захада, захад кажа, ну і мы вот как бы вот павіталі і мяч на баку Мінска, ён ведае умовы і гэтак далей. І то есть і кожны так вот сядзіць і говорит, не мяч там, не мяч там. Не, так... А людзі сядзяць. Слухай,
Слухай, так гэта же і ёсць як бы жах і складанасць гэтай сітуацыі, што калі б не расійскае ўварванне ў Украіну, то можа ўжо бы людзі выйшлі. Таму што зараз менавіта гэта асноўная як бы, прычына, так, чаму Захад не размаўляе з Лукашенко. Таму што ідзе вайна. Таму што Лукашенко, ён у ДКБ, ён дапамагаў Расіі. То бок гэта той кантэкст, который замінае гэтаму. Калі б не вайна, можа, ўжо бы не было палітвязняў. Перагарнулі па старонку. Да, я лічу, што ўжо б, можа, і перагарнулі. Таму што 4 года гэта много. Гэта шмат. Тэма, конечно, таксама такая балючая перагорнутая старонка. Балючая. Ты готовы? Вот быў бы, перагарнуць. Калі б склалася, прапанавалі, сказалі, давай перагорнем. Слухай, я лічу, павінна заўсёды раздзяляць асабістае меркаванне, асабістыя цэннасці і як бы так прафесіянальныя рэчы, так? Не прафесіянальная, можна так сказаць, тыя, якія ты робіш ад неабходнасці, таму што ты жадаеш нешта дасягнуць. Асабіста я для сабе, калі, не ведаю, пройдуць перамовы з Лукашэнкам, палітвязні выйдуць, гэта не сведчыць аб тым, што я забыў, што я не памятаю, што я не пагадзіўся так з тым, што гэта добра, не ведаю, гвалтаваць людзей, што я пагадзіўся з тым, што гэта добра фальсіфікаваць выбары. Не, я не пагадзіўся. Але ж калі мы кажам пра гэты сезон 2020 года, ён скончыўся. То бок былі пратэсты, былі буйныя пратэсты, якіх ніколі не было дагэтуль Беларусі. Можа, там 96-й год, як можна параўноўваць, але ж была як бы мабілізацыя, якой не было дагэтуль Беларусі. Была кампанія палітычная, якой не было. Але ж гэтыя пратэсты Лукашенко падавіў. І гэта гэты факт. А дзейнасць апазіцыі ў эміграцыі, гэта, гэта уже насамрэч не зусім сезон 2020 года, так? То бок, можа, года пасля, до расійскага ўварвання, гэта яшчэ было так. Але ж зараз, мы, канешне, успамінаем 20 год, і лідары сваю легітымнасць будуюць на 20-м годзе некаторыя. Але ж гэта ўсё, гэта ўжо другой сезон. І тут не справа тым перагарнулі, не перагарнулі. Гэта пра тое, у якой сітуацыі мы дзейнічаем, які у нас ёсць магчымасці. І вельмі, так, не знаю, інфантыльна заплюшчаць вочы і казаць, і калі там ракеты страляюць так пад бокам, і людзі ў акопах пагібаюць, заплюшчаць вочы і казаць, не, гэта ўсё 20-й год, гэта мы працягваем. Уже давно нічога таго не працягваецца. Гэта ўжо другі сезон. Добра, на завяршэнне не магу не закрануць тэму координацыйнай рады, тым больш, што людзі задавалі пытанне. Евгения пытаецца, пытанне Івану, якія планы ў координацыйнай рады на 25 год, і хто гэта пытаўся, пытанне было, Мічэ пытаецца, ці гатовы Іван да суда з Кныровічам? По поводу Александра Кныровича, не, я думаю, что до суда, конечно, дело не дойдет. Что Сашу я знаю, в принципе, лично неплохо. Я думаю, что он такой человек вспыльчивый. Я не думаю, что там есть предмет для суда, честно говоря. Поэтому, думаю, не дойдет. Но если дойдет, я не буду скрываться. Потому что мы тут все в Варшаве. Готов и кофе выпить, и в суд прийти, куда угодно. Что датычыцца планаў координацыйнай рады. То бок, тут важліва разумець, што, як я кажу і заходнім нашим партнерам, координацыйная рада гэта не протапарламент, гэта такая протапартыя. То бок, ёсць закон Рэспублікі Беларусь аб партыях, дзе павінна, каб удзел прыняла ў стварэнні партыі 5000 чалавек. У координацыйнай радзе таксама прыняло ў дзень галасавання 6000 з гакам чалавек. І гэта такая протапартыя апазіцыі ў эміграцыі. Так, у яе ёсць свае лідары, свой прэзідіум і свой, як бы,
галава партыі Светлана Тихановская, у яе ёсць свая платформа. То есть вось гэтыя рэзалюцыі, які прымаюцца на канферэнцыі дэмакратычных сілаў, там пра еўрапейскі выбар, пра адраджэнне культурнае, гэта па сутнасці вось платформа гэтай протапартыі. І што адбылося з вось гэтымі выбарамі, што гэта протапартія на нарэшце сфарміравалася. То вось вот та еднасць, да якой дамагаліся, вось Франак Вечорка заўсёды казаў пра аб'яднаныя дэмакратычныя сілы. Павел Латушка у некаторыя часы казаў, што няма еднасці, зараз ён згоден, што ёсць гэтая еднасць. То вось мы дачакаліся, калі ёсць еднасць. Коордынацыйная рада больш не перашкаджае нікаму дзейнічаць. Няма егораўшчыны гэтай усёй, так. Ну, яшчэ Іван Краўцоў застаўся сакратаром трэці раз запар. Вечны. Да, можа Горец. Можа камусьці перашкаджае или не. А я шчыра скажу, я нікому не перашкаджаю дзейнічаць Коордынацыйнай рады. Шчыра скажу, ці мая ли гэта партыя, вось, калі б я не застаўся так, ну, можа, дзесьці вымушана, таму што ёсць недахоп кадравых рэсурсаў, то ну, гэта не зусім моя партыя, так, вось гэта протапартыя. І чаму я пра гэта кажу? Таму што вось з гэтага кантэксту вынікае і сутнасць дзейнасці Коордынацыйнай рады. То вось Коордынацыйная рада у 2 гады, а там 2 гады кадэнцыя, я так лічу, яна зараз будзе, ну, не канкураваць, не штосьці рабіць, можа, укіды якія, а будзе дапаўняць дзейнасць кабінета, які ўзначалі Светлана Тихановская. І для Коордынацыйнай рады ёсць некалькі асноўных напрамкаў. Гэта парламенцкая супраца. То бок, ну, гэта ж ўсё як вось па мадэлі протаўрада, якую я не падзяляю, але ж мы яе будуем тут у гнанні. То бок для кабінету гэта вось выканаўчая власць і праца з выканаўчымі органамі, для Коордынацыйнай рады парламенцкая праца. То вось вот гэтыя групы сяброў, якія Анатолій Бедзька там ствараў ці хто, яны больш будуць як бы вось інтэгравацца ў працу з Коордынацыйнай рады. Гэта першае. Другое, што вось гэта праца, якую таксама вось нашы дасведчыя дзеячы, як Александр Добравольскі, вось яны зноў, я так разумею, будуць пісаць пакеты рэформаў. Я не ведаю, які гэта, можа, уже 7-й или 8-й раз, калі гэта адбываецца. Але зараз я так уважаю, што Коордынацыйная рада будзе ў гэтым прымаць удзел, як бы вось праводзіць гэтыя пакеты, прымаць, можа, галасаваць за них. То вось гэта вот такого кшталту праца будзе. Но я магу павіншаваць тых, хто вось намагаўся аб'яднаных дэмакратычных сілаў. Вось я лічу, што гэта аб'яднанне, яно адбылося. Урэшце рэшт. 4 гады а пасля і нават Іван Краўцоў не замінуў, каб гэта аб'яднанне адбылося. Дякую вялікі. Ну, от што тычыцца Івана Краўцова, то два тут я знайшоў цікавых меркавань. Ну, было шмат, але два вот я выделю. Краўцов хорош, будет свое время понадобится. Сейчас не его время, а времени у нас нет, пишет Мадей. С іншага боку, Ефим Хесин пишет: Кравцов как Воскресенский, казачок засланный. Вот так вот. Но тым не менш, дзякуй Івану Краўцову за тое, што ён робіць, за пазіцыю і за тое, што завітаў да нас на Еўрараду і агучыў сваё бачанне сітуацыі і развіцця гэтай сітуацыі. Ну, што ж, перадаём прывітанне усім гэтым модераторам, усім этим, як яны там называюцца яшчэ? Медиаторам. Да, вот, медиаторам. Так что, медиаторы, выходзьце на сувязь, а там поглядим. Ну и дзякую за запрашэнне, Зміцер. Дзякуй, слухайте, глядите, подписывайтесь, расширывайтесь, калі для вас это бяспечна. Жыве Беларусь. Жыве.